Студэнцкая летняя прымета, як толькі скончваецца вучэбная сесія, пачынаецца працоўная. Сёлета выбар студэнцкіх атрадаў больш вялікі. На Магілёўшчыне можна запісацца ў будаўнічыя, педагагічныя, медыцынскія, экалагічныя, аграрныя, нават атрады ляснічых. А падчас уступнай кампаніі асаблівы попыт на сервісныя. У Магілёўскім электротэхнічным каледжы ў прыёмнай камісіі абітурыентаў сустракаюць праваднікі, байцы сервіснага студатрада. Іх задача дапамагчы запоўніць дакументы і вызначыцца са спецыяльнасцю. Мне кажется, что очень важно рассказать подробно о специальности. Например, для девушек это важно. Условия проживания, для парней это питание. Был парень, который очень долго не мог решиться с профессией, мы ему помогли. Придет учиться к нам в колледж на водителя категории С. У будаўнічых атрадах можно не только набраться в опыту, але и подзарабить. Як правило, студентам выплачивают сярэднюю зарплату по прадпрыемству за минусом надбавок. Зарплату обещают дать хорошую. А если не секрет, то сколько? Ну, примерно. 4 миллиона. В стройотряд я пошел ради того, чтобы деньги заработать и получить опыт, ну, чтобы знать, если я приду на стройку, чтобы понимать, что я буду делать там. Деньги, понимаете, это не главное. Главное – умение. Деньги заработаются, если есть умение. Лукавишь, наверное? Иногда бывает. Добра працаўладкаваць студэнтаў на лета не так проста, гаворыць у Магілёўскім гарвыканкаме. Адбіваецца агульная тэндэнцыя на рынку працы. Толькі ад Магілёва ў студатрады будуць накіраваны больш за 4 тысячы студэнтаў. Планку зніжаць не бяруцца. Наадварот, шукаюць новыя прапановы. Никогда бы не подумали, что можно собирать шишки и за это зарабатывать неплохие деньги. Поэтому вот это и есть самое новое, что будет в студенческом движении 2016 года. А шишки – это не в лесхозах, да? Да, шишки собирают в лесхозах. И приятно то, что на это дело приглашаются несовершеннолетние. Сёлета популярныя педагагічныя атрады, якія паехалі ў Анапу да канца лета. Яно і зразумела, працу і адпачынак на моры можна ўдала сумясціць. Зараз Магілёў вядзе перамовы яшчэ з некалькімі паўднёвымі расійскімі гарадамі, дзе чакаюць нашых студэнтаў-выхавацеляў. Татьяна Дмітрыева, Катерына Гарадніцкая, Александр Артем'єў, Навіны Рэгіён.